Кругом увагу выклікае, пачуўся незвычайны гук. Там Ева ехала старая, сядзелі дзед там і ўнук. Усім было вельмі цікава, які прыгожы мацыклет. Унук у кошыку быў справа, вёз ганарова яго дзед. Хоць той дзяцюк ужо дарослы, а мацыклетам дзед кіруе. Да кіраўніцы як прыросшы, бачна, як ён яе шануе. Ад нараджэння вельмі жвавы, набыў тут першы мацыклет. Ён не ўяўляе дзень без явы, аб'ехаў ён на ёй увесь свет. І хоць яму амаль 90, а ён кіруе яшчэ сам. І зразумець гэта ўсё проста, як доктар Ява тым дзядам.